Кніга Яреміі, раздзел 20. І Пасур, сын Эмера, святар, які быў пастаўлены кіраўніком у доме Господа, пачуў, як Яремія праракаваў гэтымі словамі. І ударыў Пасур прарока Яремію ды закаваў яго ў калоду, якая была ў верхняй браме Беньяміна у доме Господавым. А назаўтра, як развіднела, вызваліў Пасур Яремію з вязніцы. Тады сказаў яму Яремія: «Ужо Господ не называе цябе Пасур, але трывога навокал. Бо вось гэта кажа Господ: вось я зраблю з цябе страхоцце ды з усіх тваіх таварышаў, і ўпадуць яны ад меча ворагаў сваіх, а твае вочы будуць глядзець. І ўсяго Юду я выдам у рукі цара Бабілонскага, і павядзе ён іх у няволю ў Бабілон, і будзе забіваць іх мечам. І дам усе багацці гэтага горада, ды ўвесь плён працы яго, усе яго каштоўнасці, усе скарбы цароў Юды дам у рукі ворагаў іх, каб іх рабавалі і забралі і вывезлі ў Бабілон. Ты ж, Пасур, і ўсе твае хатнія пойдзеце ў няволю, і пойдзеш ты ў Бабілон, і там памрэш, і будзеш пахаваны ты і ўсе твае таварышы, якім праракаваў ты лжыва. Звёў ты мяне, Господзе, і я даўся звесціся. Ты быў дужэйшы за мяне і перамог. Стаўся я пасмяяннем на цэлы дзень. Усе насміхаюцца з мяне. Бо як толькі пачынаю гаварыць, усклікаю. Крычу пра бяду і вынішчэнне. І сталася мне слова Господа з нявагай і кпінамі на цэлы дзень. І сказаў я: не буду яго ўзгадваць і не буду болей гаварыць у імя яго. Але тады ўзняўся ў сэрцы маім як бы агонь пякучы, замкнуты ў касцях маіх, дык я змучыўся і не мог вынесці яго. Я чуў паклёпы многіх і жах навокал. Паведаміце, і мы паведамім пра яго. Усе спагадныя да мяне чакалі падзення майго. Можа, ён дасць падмануць сябе, дык мы адолеем яго і будзем спаганяць на ім помсту. Але Господ пры мне, як волат магутны. Таму тыя, што пераследуюць мяне, упадуць і стануцца слабымі. Раптам пасаромеюцца яны, бо не даб'юцца поспеху. Вечная ганьба, якая ніколі не забудзецца. А ты, Господ магуцяў, выпрабоўваеш справядлівага і бачыш ныркі і сэрца. Прашу, хай пабачу я помсту тваю над імі. Табе, бо даручыў я справу сваю. Спявайце Господу, хваліце Господа, бо вызваліў ён душу беднага з рук злачынцаў. Пракляты той дзень, у якім я нарадзіўся. Дзень, у якім нарадзіла мяне маці мая, хай не будзе дабраславёны. Пракляты той чалавек, які паведаміў бацьку майму кажучы: нарадзіўся ў цябе сын, і вельмі ўзрадаваў яго. Хай будзе той чалавек, як гарады, якія знішчыў Господ і не пашкадаваў. Хай чуе ён крык раніцай і гармідар апоўдні. Ён, які не забіў мяне ва ўлонні маці, каб сталася для мяне маці мая магілай, а ўлонне яе вечна было цяжарным. Навошта я выйшаў з улоння? Каб бачыць пакуту і гора, ды каб дні мае скончыліся ў ганьбе?